В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Супокой вам. И с Духом Твоим. Сядьте, коли ласка, на хвилину, дорогі брати і сестри. Дякуємо Богу Всемогутному за сьогоднішній день. Коротко про Стовпцовский костел святого Казимира. Историчные звестки. Парафия святого Казимира заснована 23 красовика 1623 года. Заснаванне этой парафии отбылося так. У гэты день был подписаны фундуш поміж кашталяном и воеводом Минским Александром Слушком и со своей жонкой Зофией Констанцией Зяновичаў з айцами-доминиканцами на будаўніцтва нового костела у Стовпцах и монастыра так само айцоў-доминиканцаў. Перед гэтым монахи-доминиканцы знаходзіліся ў драўляным касцёле, асвечаным под титулом Святой Марии Магдалины в суседняй Кавалеўшчыне, сёння тэрыторыя вёскі Задвор'е. Уже ў 1640 годзе монахи пабудавалі драўляны жылы корпус кляштара і пачалі будаўніцтва мураванага касцёла. У 1639 годзе кляштар атрымаў статус канвента. Стаўпцоўская дамініканская місія ўваходзіла ў рускую правінцыю святога Яцака з цэнтрам у Львове. Першым прыёрам быў айцец Фабіян Малішоўскі, які ўжо пазней у 1640 годзе вярнуўся ў Стовпцы і кіраваў будаўніцтвам гэтай святыні. Фабіян быў пахаваны ў асвячонай у гонар святога Дамінікі капліцы новазбудаванага касцёла. З-за наступстваў вайны 1654-1667 гадоў кансакрацыя касцёла адбылася значна пазней, у 1673 годзе. У 1831 годзе Стаўпцы, як і касцёл, як і парафія, прыналежалі да князю Чартарыйскаму, і у 1831 годзе царскім уладам былі канфіскаваныя ў князя з-за прычыны, што падтрымаў паўстанне 1830-31 года. Кляштар быў скасаваны, касцёл застаўся парафіяльным. У 1870 годзе пасля паўстання 1863 года быў пераасвечаны ў праваслаўную царкву Святой Марыі Магдалены. Пры гэтым знешне значна перабудаваны, хоць унутры не страціў сваю былую прыгажосць. Падчас Першай сусветнай вайны ў 1915 годзе будынак быў значна пашкоджаны і значна пашкоджаны згарэў. І такім стане ён знаходзіўся да 1921 года. У 1921 годзе быў перададзены каталіцкай супольнасці, і ўжо ў 1930 годзе на адной з вежаў касцёла зрабілі надбудову з высокім шпілем. Падчас Другой сусветнай вайны храм быў нязначна знішчаны таксама, але канчаткова зруйнаваны ў 1958 годзе. На гэтым месцы доўгі час знаходзіўся стадыён школы нумар 2 горада Стовпцаў. У 2021 годзе былі аднойдзеныя парэшткі слугі Божага айца Фабіяна і перанесеныя у 9 снежня 2021 года перанесены ў гэты касцёл, дзе сёння яны і знаходзяцца ў нашым касцёле пры ўваходзе з правага боку ў спецыяльным падрыхтаваным месцы. На сённяшні дзень тое месца, дзе знаходзіўся парафіяльны касцёл святого Казіміра, гістарычны касцёл, зноў перадаецца ва ўласнасць парафіі, і на гэтым месцы будзе часткова адноўлены некаторыя фрагменты гэтага касцёла як захаванне, як гісторыя нашай зямлі. Дарагія браты і сёстры, вось тут на выяве вы бачыце той стары касцёл святого Казіміра, які быў калісьці, і той касцёл,
які ўжо сёння знаходзіцца касцёл святого Казіміра. Гэта коротка пра гісторыю. На пачатку святой імшы я хацеў бы таксама сардэчна прывітаць арцыбіскупа Тадэуша Кандрусевіча. Таксама хачу прывітаць дапаможнага біскупа Мінска-Магілёўскага біскупа Александра Яшэўскага. Я шчыра вам дзякую, што вы приехали, каб разам са мной помолиться, як і з біскупам Кандрусевічам, так і з біскупом Кандрусевичем, з біскупом Яшэўскім. Нас вельмі звязывает даўняя дружба. Мы знаем яшчэ з першабытна-абшчыннага ладу адзін аднаго. Вельмі давно, понимаете, это яшчэ тыя часы. Ой-ой-ой, уже зараз мне он там 30 год, як святар, уже так скоро яшчэ 0-300 год будзе, як чэрапахі Тарацілы. Вось, я вітаю сердечна ксяндза Паўла Шчарбіцкага з Мінска. Ён зараз з'яўляецца кіраўніком манаскай супольнасці айцоў салезіянцаў тут на Беларусі. Ксяндз Павел, дарэчы, калісьці я працаваў у Мінску, быў міністрантам, але видите, які вырас. Вот молодец, вот это так трэба. І вітаю нашага суседа з дэканата ксяндза Канстантіна з Узды. Вось, я вітаю ўсіх, дарагія браты і сёстры, асаблівым чынам вітаю нашых дабрачынцаў, якія сёння ёсць сярод нас. І малюся за вас, заўсёды молімся за вас кожны дзень. Вітаю ўсіх, вітаю таксама айца Александра. Сёння Александров у нас много, тут вообще и Александры фундовали, Александры допомагают, у нас тут вообще житё такое, ну, это самое, молимся, нехай Бог благословляя им. Айца Александра, нашего настоятеля православного со Столбцев, вітаю так само сярод нас. Вось, наши сестры. И нехай Пан Бог усемагутны дапаможа нам у гэтую хвіліну, в нашей молитве, будзе з нами, нехай Дух Святы освячае. Калі ласка, экселленція. Ваша Экселленция, глубоко поважанный бискуп Александр, поважанный ксёндз пробождж, каноник Игорь Лашук, поважанные святари, глубоко поважанный представник православной церкви и доброчинцы, дорогие сестры законные, дорогие браты и сестры. На початку этой святой мши сердечно всех вітаю. Дякую ксёндзу пробожджу за запрошение принять удел у сённяшнім святкаванні. А я перед усім гэтым хацеў бы найперш падзякаваць вам за салідарнасць са мною, калі мне было трудна, асабліва ў апошні час, калі я вельмі моцна захварэў. Невядома было, чи я стану сёння перед вами ці не, ну, але Бог дазволіў. Бог буду служыць, старацца служыць Богу і людзям, столькі, сколькі Бог дазволіць. Шчырая вам дзякуй. Ксёндз Ігор прадставіў гісторыю касцёла. Ну, нагадвае нам пра шмат юбілеяў, якія мы сёння адзначаем. Гэта юбілей 400-годдзя заснавання парафіі тут у Столбцах. Гэта юбілей 350-годдзя кансакрацыі таго былога касцёла святого Казіміра. Гэта таксама і смутны юбілей. Але ў гэтым трэба памятаць 65-годдзя разбурэння старого касцёла. Гэта было, гэта праўда. І гэтай праўдзе трэба глядзець у вочы. І мы задаем сабе пытанне, якая рацыя была таго, каб збурыць касцёл, месца спаткання чалавека з Богом. Але атэістычная ўлада рабіла ўсё, каб з нашай краіны учыніць духоўную пустыню. Не ўдалося. Бо Бог жывы, Бог вечны, і Бог будзе весці нас далей, не глядзячы на ўсе складанасці. Ну і таксама юбілей 30-годдзя адраджэння парафіі ў Столбцах. Ну і юбілей, аб якім скромна ўспомніў ксёндз пробождж, гэта юбілей 30-годдзя святарства ксяндза Ігора. Будзем маліцца і за адраджэнне парафіі, за праўдзівы жывы касцёл, які мы сёння бачым у сценах гэтага касцёла, які будуецца, і таксама благословлення для ўсіх дабрачынцаў, якія дапамагаюць для нас, а благословлення добрых адносін з нашымі братамі праваслаўнымі, тут ёсць прадстаўнік праваслаўнай царквы, ну і таксама благословлення і патрэбныя для ксяндза пробожджа дары як у будове гэтага матэрыяльнага касцёла, таксама і жывога касцёла, як містычнага цела Езуса Христа. Касцёла, які будуецца з нашых сэрцаў, з нашых душаў.
З гэтымі думкамі распачнем гэтую святую імшу і перапросім Бога за нашы грахі, каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму. Заўсёды у всіх святых і вас, браты і сестры, помолиться за меня, да помог Бога наш. Нехай змилується над нами Бог Усемогутний, отпустивши нам грехи, привезе нас до життя вічного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, володару небесный, Боже Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який бяриш на себе грехи і світу, змилуйся над нами, який бяриш на себе грехи і світу, прийми моління нашее, який сядеш праворучайця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищийший, Ісус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амин. Молимся. Усемогутный Боже, наша моц и надея, мы слабые люди, без Тебя ничего не можем. Выслухай наши молитвы, да поможи нам Твоей лаской, каб наша воля и наши ученьки были сгодными с Твоими заповедями. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги Зыходу. У тыя дні, дайшоўшы аж да Сінайскай пустыні, сыны Ізраіля разбілі лагер у пустыні, і лагер Ізраіля уладкаваўся там насупраць гары.
Майсей зышоў да Бога і паклікаў яго пан з гары, кажучы: «Так скажаш дому Якуба і абвесціш сынам Ізраіля. Вы самі бачылі, што я зрабіў егіпцянам, і як насіў вас на арліных крылах, і прывёў вас да сябе. Цяпер, калі будзеце слухацца голасу майго і захоўваць запаведь мой, то станеце маёй уласнасцю сярод усіх народаў, бо мая ўся зямля. І вы будзеце для мяне валадарствам святароў і народам святым». Гэта слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Ми Його народ, і овечки Його найпастви. Ми Його народ, і овечки Його найпастви. Воскликай Пану вся земля, з радостю служите Пану. Станьте перед Його обличчям з радосним співом. Ми Його народ, і овечки Його найпастви. Ведайте, що Пан єсть Богом, Ён створив нас, і ми Йогония. Ми Його народ, і овечки Його найпастви. Ми Його народ, і овечки Його найпастви. Бо Пан єсть добрий, навеки Йогоная милосердность и верность Его с поколения в поколение. Мы Его народ, и овечки Его найпастви. Чытанне з паслання святого апостола Паўла да рымлянаў. Браты, калі мы былі яшчэ слабымі, Христус у вызначаны час памёр за бязбожных, бо наўрад ці нехта памрэ за праведніка. Можа, за добрага чалавека нехта і адважыцца памерці. Бог даказвае сваю любоў да нас тым, што Христус памёр за нас, калі мы былі яшчэ грэшнікамі. Тым больш цяпер, апраўданыя Яго крывёй, мы будзем збаўленыя праз Яго ад гневу. Бо калі, будучы ворагамі, мы паядналіся з Богам праз смерць Яго Сына, то, паяднаўшыся, мы тым больш збавімся праз Яго жыццё. І не толькі гэта, але і ганарымся ў Богу праз Пана нашага Езуса Хрыста, дзякуючы якому мы атрымалі цяпер паяднання. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Наблизилось владарство Божие, кажа Пан. Кайтеся и верьте в Евангелие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с духом твоим. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час
Езус, убачыўшы натоўпы людзей, злітаваўся над імі, бо яны былі знясіленыя і пакінутыя, нібы авечкі, якія не маюць пастыра. Тады ён кажа вучням сваім: «Жніво вялікае, ды работнікаў мала. Дык маліце гаспадара жніва, каб выслаў работнікаў на жніво сваё». І паклікаўшы 12 вучняў сваіх, ён даў ім уладу выганяць нячыстых духаў і лячыць усялякую хваробу і усялякую немач. Імёны ж 12 апосталаў былі такія: першы Сымон, называны Пятром, і Андрэй, брат яго, Якуб Забедея і Ян, брат ягоны, Філіп і Барталамей, Тамаш і Мацвей мытнік, Якуб Алфеяў і Тадэвуш, Сымон Кананіт і Юда Іскарыёт, які і здрадзіў яго. Гэтых 12 паслаў Езус, наказваючы ім: «На шлях паганцаў не ідзіце і ў гарады самарыйскія не ўваходзьце. Найбольш ідзіце да авечак з дому Ізраіля, якія загінулі. А ідучы, абвяшчайце, кажучы: наблізілася валадарства нябеснае. Хворых аздараўляйце, мёртвых уваскрашайце, пракажоных ачышчайце, злых духаў выганяйце. Дарма атрымалі, дарма і давайце». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Глибоко поважані брати і сестри, удзельники сьогоднішньої урочистої святої мши. Може, хтось з вас був у святої землі, може буде, а коли нема такої можливості, можна так само і познайомитися у літературі з гэтай святої землею, особливо з географією, з ландшафтом гэтай землі. У святої землі є два морі, які називаються Галілейське море і Мертве море. Асаблівасць гэтых мораў у тым, што Галілейскае море прэснаводнае, а Мёртвае море салёнае. І праблема ў тым, што у одной і другое мора ўплывае тая ж самая рака, святая рака Ярдан. Мы ведаем, што нават сам Езус Христос атрымаў хрост з рук святого Яна Хрысціцеля у гэтай рацы. У водах гэтай ракі святы Ян Хрысціцель хрысціў вадою, і он там абвяшчаў Божие Слово, он там закликав до навертання і до покаяння, і он там рихтував людей до пришестя збавці. І ось та ж сама рака, Ярдан, яка впливає у одне озеро і в друге озеро, чомусь у гэтых озерах вода іншая. У чим причина? Причина в тим, що у Галілейському морі вода проточная, а ведаем, що проточная вода, і вона живая. І тому у Галілейському морі знаходиться шмат водних створенняў. І сёння нават, калі туди поїдем, можна купити так званую рибу святого Петра. А у Галілейскім морі гэтага нема, бо гэта рака Ярдан туди толькі ўпадае, але не выплывае. І ў гарачым клімаце Палестины, в гарячым клімаце святой землі, яна выпароўвае, і гэтая вода становіцца салёнай. Яна непрыгодная да таго, каб там былі рыбы ці нейкія водныя стварэнні. Гэта сапраўдная рэч, з якой мы спатыкаемся ў святой землі, вельмі добра пасуе да слоў сённяшняга Евангелія. Дарма атрымалі, дарма і давайце. Езус жаліўся над людзьмі, якія не мелі пастыраў, якія не мелі духоўных кіраўнікоў, і сказаў: маліцеся, бо жніво вялікае, а работнікаў мала. І ён пасылае сваіх апосталаў, пасылае з спецыяльнай місіяй, пасылае іх навучаць, пасылае іх асвячаць людзей і кіраваць імі. І гэтае заданне Касцёл выпаўняе да сённяшняга дня, бо галоўным заданнем Касцёла з'яўляецца абвяшчаць заўсёды жывое і дзейснае Божае Слово, асвячаць людзей праз цэлебрацыю сакраментаў і таксама у любові кіраваць імі. Але галоўнае ў гэтым: дарма атрымалі, дарма і давайце. Галілейскае море дарма атрымала ваду і дарма аддае, не затрымлівае, і таму яно жывое. І таксама
а ў той сам час мёртвае мора дарма атрымлівае ваду, але не аддае. Там вада непроточная, і таму яно называецца мёртвым. Таксама і ў нашым духоўным жыцці, каб яно развівалася, каб яно было дынамічным, каб касцёл быў разрастаўся, ён павінен быць місійным, ён павінен быць тым, які, атрымаўшы гэтую Божую ласку, атрымаўшы Божае Слово, атрымаўшы сакрамэнты, дзяліўся імі. Заходняя Еўропа яшчэ зусім недаўна, можа 100 гадоў таму, можа і менш, пасылала місіянераў па ўсім свеце, і ў Афрыку, і ў Лацінскую Амерыку, і ў Карею, і ў Індыю, і Філіпіны, і гэтак далей. Сёння гэта ўжо не хрысціянская Еўропа, гэта постхрысціянская Еўропа. І сёння ўжо адтуль місіянеры едуць у Еўропу, Францыю, Германію, Італію, бо няма святароў сваіх. А праблема ўся ў тым, што перасталі пасылаць, не было каго пасылаць. І касцёл там згубіў сваю місійнасць, ён стаў такім статычным, але не дынамічным. Гэта таксама адносіцца і да нас. Мы атрымалі ласку Христу, мы атрымалі ласку хрысціянскай веры, але не можам яе захаваць, не можам яе закапаць. Не можам жыць толькі для сябе гэтую веру, ёю трэба дзяліцца. Дарма атрымалі і дарма трэба даваць. Езус кажа аб тым, што пасылаючы апостолаў, клічучы апостолаў, пасылаючы іх тады, што ён не сам усяго не зробіць, што павінны гэтае заданне будавання Божага валадарства, якое ўжо набліжаецца, кажа сённяшняе Евангелле, яны павінны выконваць гэтае заданне, выконваць ад імя Езуса, моцаю Езуса, сілаю Езуса. Гэтае Божае валадарства не наперадзе, ні ззаду нас, ні злева, ні справа, яно ў нас. Гэтае валадарства адрозніваецца ад палітычных, эканамічных валадарстваў, грамадскіх і гэтак далей, бо гэта духоўнае валадарства. І вашыя продкі 400 гадоў таму пачулі гэты голас клічучага Езуса: будуйце тут касцёл, бо касцёл – гэта месца спаткання чалавека з Богам, няхай тут будзе парафія. Яны засноўваюць парафію. Напэўна, усе вы ведаеце, жыхары гэтага горада, Стаўбцы, адкуль паходзіць гэтая назва. Я, напрыклад, загугліў і прачытаў аб тым, што гэтая назва паходзіць ад таго, што рыбакі з мэтай таго, каб хуткая вада Нёмана не знёсла іх чаўны, іх лодкі, яны ўбівалі такія стаўпы у берага гэтага ракі і прывязвалі свае лодкі. Можна сказаць, што 400 гадоў таму Бог застаўбіў сабе тут месца, каб гэта месца было святым, каб тут чалавек спатыкаўся з Богам, каб тут чуў Божае Слова, каб тут праз сакрамэнты атрымліваў патрэбную для збаўлення Божую ласку і каб тут святары, законнікі кіравалі гэтым народам, кіравалі у духоўным сэнсе. І тут быў выбудаваны касцёл. Як мы чулі з рэляцыі ксяндза Пробашча, што ён быў асвечаны значна пазней, выбудаваны значна пазней, 50 гадоў таму. Таму сёння мы таксама адзначаем і наступны юбілей 350-годдзя асвячэння гэтага касцёла, яго кансакрацыі. Гэта азначае яго нараджэнне. Ён стаў ужо не проста будынкам, але ён стаў месцам святым, бо тут цэлебруецца Еўхарыстыя, іншыя сакрамэнты, абвяшчаецца Божае Слова. Тут людзі спатыкаюцца з Богам і адсюль выходзяць, каб гэтага Бога несці іншым. Дарма атрымалі тут, нічого не трэба плаціць, дарма атрымліваем гэтую Божую ласку, але трэба ёю дзяліцца з іншымі. І яны так жылі. Напэўна, шмат хто прычыніўся да будовы першага касцёла, але трэба ўспомніць таксама і Фабіяна Малішэўскага, слугу Божага, якога рэліквіі былі аднойдзены, не так даўно былі перанесены ў гэты касцёл. Беатыфікацыйны працэс, якога вёўся да Другой сусветнай вайны, потым быў перапынены. Напэўна, спадзяюся, што ён будзе адроджаны. І, можа, калісьці мы пачуем голас святога Айца, які скажа, што залічаю гэтага чалавека, гэтага законніка, гэтага дамініканца у пачот святых, благаслаўлёных, і будзем мець яшчэ аднаго нябеснага заступніка, які працаваў на гэтай зямлі, які закладваў фундаменты пад касцёл. І
вы з'яўляецеся нашчадкамі тых, якія будавалі касцёл. Ён засейваў тут гэтае зярно, семя Евангелія, і з гэтага семени, з гэтага зярна выраслі новыя пакаленні людзей і гэтак далей. Гэты касцёл існаваў доўга. Ён перажыў шмат часоў, шмат розных сістэмаў, грамадскіх, палітычных, эканамічных і так далей існаваў. Перажыў, калі так можна сказаць, 2 сусветныя вайны, быў пашкоджаны, але мог і быць далей. Аднак прыйшоў 1958 год, калі быў збураны. Чаму? Для чаго? Якая мэта была? Чаму так сталася? Я добра памятаю у Гродні так званую Вітальдову фару ў цэнтры горада на сучаснай савецкай плошчы. Знаходзіўся гэты касцёл, я яго добра памятаю. Я тады вучыўся у 10 класе школы, недалёка гэтая школа была. І у горадзе ўсе казалі, што касцёл хочуць узарваць. Ехаў аўтобусам у школу, было шмат людзей, раніцай да працу ехалі людзі. І нехта з людзей, памятаю словы, которые у мне гучаць у вушах увесь час. Всё, касцёла нет. Цяжка было ўбачыць, бо было цёмна, гэта была восень глыбокая. І пасля школы я пайшоў туды, бо я зразумеў, у чым справа. Людзі стаялі і плакалі. Гэтыя муры касцёла, цэглы, руіны вывозілі ўжо самазвалы. Чаму? Для чаго? Всё, касцёла нет. Аднак Бог піша проста на закручыстых лініях гісторыі, ён ставіць апошнюю кропку над «і». 30 гадоў таму пачалося адраджэнне веры на нашай зямлі. Калі атэістычны рэжым хацеў зрабіць духоўную пустыню, гэтая зямля пачала адраджацца ў оазіс веры. Пачало спаўняцца фацімскае прароцтва аб адраджэнні нашых земляў. Бог ізноў паказаўся. Ён заўсёды быў, а гэта вера была пад зямлёй. Як быццам схаваная, яна выйшла наверх. І 30 гадоў таму тут была заснавана парафія. І тады можна было сказаць, і сёння, калі мы бачым гэты будуючыся касцёл, сказаць, што нет, гэта неправда, што касцёла нет, касцёл есть. Ён ёсць і ў Сібіры, ён ёсць і тут, ён ёсць і ў іншых краінах былога Савецкага Саюзу. Бо Jesús Христос будаваў касцёл на Пятры. Ты, Пётр, скала, і на гэтай скале я пабудую мой касцёл, і брамы пекельныя яго не перамогуць. Гэтыя словы былі актуальнымі, сёння актуальныя і да канца часоў будуць актуальнымі. І сёння трэба падзякаваць місіянерам святой сям'і за тое, што яны распачалі гэтую працу адраджэння веры тут, у гэтым горадзе, што яны выбудавалі капліцу, пачалі будаваць гэты касцёл. Сёння трэба падзякаваць таксама і для ксяндза Ігара, які так, можна сказаць, шпарка будуе гэты касцёл. Мы бачым, як усё змяняецца. Я, можа, не часта тут цяпер бываю, аднак, калі 2 гады, мусіць, таму быў тут, яшчэ сцены не былі патынкованыя, гэта наваколле не было такім, якім яно сёння ёсць. Яно сёння ёсць такім. Гэта знак таго, што касцёл будуецца. Мы будуем новыя касцёлы, аднаўляю старыя касцёлы не толькі для таго, каб яны былі, скажам, упрыгожвалі нашы гарады сакральнай архітэктурай, а для таго, каб у сценах іх будаваць жывы касцёл, якім вы з'яўляецца вашыя сэрцы, вашыя душы. І таму сёння трэба дзякаваць Богу за тое, што гэты касцёл будуецца, за тое, што вера адраджаецца. Сёння вельмі цёплы дзень, мы ўсе наракалі ў маі, што холодна, нарэшце Афрыка прыйшла на нашу зямлю, і вельмі горача. Аднак вы прыйшлі, бо вы хочаце жыць з Богам, вы хочаце карміцца гэтай праўдай, якая ніколі не змяняецца. І, як кажа папа Бенедыкт XVI, чалавек без веры, чалавек без Бога не мае будучыні. Ён прыйдзе ў тупік, і потым не будзе ведаць, куды ісці, толькі ў Богу наша надзея. Неаднойчы ўжо гісторыя гэта пацвердзіла, і сёння мы таксама з'яўляемся сведкамі гэтага. І калі адраджэнне касцёла, працэс адраджэння касцёла сёння святкуе 30 год, таксама
30 год святкує святарства і ваш пробашч, ksiądz канонік Ігор Лашук. Я вже був святаром і працював у Вільні, але часто приїжджав у Гродно до батьків. Так само часто приходив підвідати святарів, тільки 2 святари тоді були у Гродні, у Бернардинському костьолі, у Францисканському. У Бернардинському був ksiądz-декан Михайло Ранович, пралат. Приходив до його. І однойче йшов і бачив, що тут вийшов такий молодий чоловік. Худенький такий, високий. Ось. Ну, там були так само сестри Назаретанки, тут сестри Назаретанки є, але це вже молоді, я не ведаю, що тоді було. І одна з цих сестер каже, це молодий хлопець, це студент Гродзенського сільськогосподарчого інституту, але він марить про святарство. І ми тоді не ведали один одного. Але споткалися у тим довгім коридорі, у Бернардинському костьолі. Ми не ведали, що потім льос нас зведе разом. Але так сталося. Сталося, бо коли ти почув голос кличучого пана, іди за мною, так само, як прості галілейські рибаки почули голос Єсуса, ідіть за мною, заставили все і пішли, і ти заставив інститут. Це мог би бути, може, добрим агрономом, там, чи механіком, я не ведаю, на яким ти там факультеті був, ніколи тебе не питався. Ось, ну, це, може, сьогодні не важно. Ти постукав у двері Ризької духовної семінарії і почав цю формацію до святарства. Потім завершив цю формацію у Салезіанській супольності, якої треба так само подякувати за це виховання. Тут начальник салезіанців сьогодні є разом з нами. Ось, це вельми важливо, що така сувязь підтримується і далі. Так само ksiądz біскуп Яшевський салезіанин. Ось, бо всі ми хрещені тим самим хрестом. Ці диецезіальний святар, ці салезіанець, і францисканець, і місіонер у Святої Сім'ї, і так далі. Ми всі так само ви разом. Ми всі в одній лодці знаходимося, в одному човні. І сьогодні треба сказати, що ці 30 років святарського служення księdza Ігора принесли свій плон. Він працював у шматліких парафіях у Білорусі. Може, не всі ведають, працював так само і у Росії. Коли мене папа в 91-му році накерував у Росію, коли дав цю відказність за європейську частку Росії, 4 мільйони квадратних кілометрів, нічого нема, треба піднімати. Він одним з перших приїхав і сказав, я можу їхати. Я послав його у Саратов. Ведаємо, город над Волгою. Там була колись дієцезія, сьогодні так само є дієцезія. Там була семінарія, там була біскупська курія, там була катедра. В той час нічого не було. І він там повинен був розпочинати. Потім прийшли інші святари. Але той штурчок, який він дав, його було відчувати довго і сьогодні відчувати. Я пам'ятаю, коли приїхав однойче на споткання з молоддю, святар, який там був, так само салезіанець тоді був, і він зорганізував, тоді не було костьола, каплиці навіть своєї такої не було доброї, він зорганізував набожество у театрі, повний театр молоді було. Це так само плон твоєї праці, Ігор. Ти засіяв там зерня на берегах Волги, і воно дало, і далі дає свій усход. Займаєшся не тільки пастирською діяльністю, скільки ініціатив у тебе різних. Пам'ятаю, коли вернувся з Москви, буцловські урочистості, план робимо, як це все буде, то, може тут не шпарі які, хто буде, а Ігор одразу піднімає руку, це я, каже, співаю. Потім, каже, треба нейке щось тут таке зробити, щоб люди цікавилися. Почав бліни печи. Я навіть сам попробував, ми всі пробували ті бліни. Така ціла була, скажем, полевая кухня, може там, скажем. Так навіть не древно в його виходили ці бліни. Спек ці бліни. Це фест, це урочистость. Завжди вона складається з шматликих речей і справ. Не тільки стоять на коленях і молитися, але так само і повинна бути ще інша частка. Людей треба так само накормити. І він так само цими блінами тоді кормив паломників у Буцлаві. Але він запам'ятається для нас так само ще як великий будівник. Шмат проєктів виконав, шмат проєктів, які ще не завершені, але будуть колись закінчені. Мені хотілося б вспомнити тільки 3. Це костьол у Серебранці,
гэты велізарны. Напэўна, ён будзе калісьці закончаны. Я там недавно цэлебраваў святую імшу. Велізарны касцёл поўны, набіты людзьмі. Гэты раён, таксама як і кожны іншы раён у Мінску, патрабуе касцёла. І гэты касцёл там расце на нашых вачах. А распачынаў Ігор. Сёння мы з ім размаўлялі, што я кажу, што калі там будавалі касцёл у Сочы, білі сваі, ён кажа, ён убіў 100 сваяў пад касцёл у Серебранцы. 100 сваяў, але убіў сколькі сваяў духоўных. Гэтымі сваямі з'яўляецца Божае Слово, якое абвяшчаў і абвяшчае. Гэта сакраменты, служэння бліжняму і гэтак далей. Таксама касцёл у Богданове аднавіў, на вяршыні якога знаходзіцца фігура святого арханёла Міхала. І гэты касцёл. Гэта такія 3, можа, шмат іншых праектаў ёсць яго, якія. І бачым, як ён за апошнія некалькі гадоў змяніўся. І верым, што незадоўга будзе настане яго кансакрацыя гэтага касцёла, прыгожага касцёла. І ён сёння сказаў, што, напэўна, штосьці яшчэ трэба зрабіць, яшчэ, але, кажа, 80% ўжо зроблена. Засталося 20%. Дапамагайце яму таксама, каб гэтыя 20 можна было як мага хутчэй рэалізаваць. Калі сёння мы уязджалі ў Стоўбцы, не сёння толькі, яшчэ перад гэтым, бачна было, гэтай цэнтральнай вуліцы уязджаеш, і высокая вежа касцёла. Ніхто не змыліцца, шукаючы месца, дзе спаткацца з Богам, бо гэтая вежа вельмі высокая, яе бачна здалёк. Мне вспоминается такі прыгожы аповед, калі ваенны карабель, патрульны карабель выехаў на патруль марской мяжы. Надвор'е было вельмі благое, дождж, туман, нічога не бачна, імла. І потым па пэўны момант дэжурны афіцер дакладвае для капітана, што наперадзе на нас проста па нашым курсе ідзе карабель. Капітан кажа, перадайце яму звярнуць направа. Перадалі, а той з карабля адказваюць гэтаму ваеннаму, адказваюць яму, ты звярні направа. Я ваенны карабель, вы павінны звярнуць направа. Не мы, але ты. Я ваенны карабель, капітан, вам прыказваю звярнуць направа. А адтуль іншы голас. Я нічога не прыказваю. Я толькі гавару табе, што я – гэта марская лямпа. І капітан зразумеў, што яны несуцца на скалы, што яны разаб'юцца. Можа, таксама і сучасны чалавек не ведае, куды ідзе, несецца на гэтыя маральныя скалы нашага жыцця. Трэба падняць галаву ўверх і ўбачыць гэтую вежу, якая з'яўляецца гэтай лямпай у моры сучаснага бязвер'я, сучаснага секулярызму, адыходу ад Бога, каб прыйсці сюды і каб тут спаткаць Jesуса ў Божым Слове, у сакраментах, а асабліва ў Эўхарыстыі. Ксёндз Ігар, гэтая вежа, гэты касцёл, гэта самы высокі будынак у Стоўбцах. Самы высокі. Так ён мне казаў, я не мераў, але веру. Так сёння ехаў, бачыў туды-сюды, направа-налева, разглядаўся, не бачна вышэйшага. Няхай, дзякуючы твайму служэнню і служэнню гэтага касцёла, служэнню ксяндза вікарія, служэнню ўсіх, хто тут прыходзіць цэлебраваць святую імшу, дапамагае і так далей. Людзі, якія тут прыходзяць, якія тут моляцца, стануць высокімі ў маральным сэнсе, стануць выжэй усіх тых выклікаў нашага часу, стануць моцнымі сваёю вераю, каб гэтыя хвалі бязвер'я, хвалі граху, грахоўныя хвалі акіяну сучаснасці не змылі гэтага чалавека з гэтага жыцця, каб не перашкодзілі яму ісці шляхам, які яму вызначыў Бог, каб ішлі гэтым шляхам, дарогаю у порт вечнага шчасця ў небе. І няхай апякун гэтага касцёла, святы Казімір, няхай святы Міхал Архангел, якога культ ты прапагуеш, і таксама слуга Божы Малішэўскі, выпрошваюць у Бога патрэбныя табе для гэтага ласкі. У даўнія часы на касцёлах быў звычай пісаць
можа, нейкую цытату са Святого Пісання, альбо нейкі выраз. Калі будзе ў Санкт-Петербургу, калі на Невскім праспекце ёсць касцёл Святой Екатерины, там написано: «Домус мэ, домус орационис est». Мой дом з'яўляецца домом молитвы. У перакладзе на беларускую мову. На адным з касцёлаў знаходзіцца наступны надпіс: «Hic domus Dei est et porta celi». Гэты дом з'яўляецца домом Бога і брамаю неба. Няхай гэты касцёл сапраўды заўсёды будзе домом Бога, і няхай вядзе тых, хто тут моліцца у брамы неба. Амен. Отца всемогутного, Створителя неба и земли, всего важного и неважного, и воединого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего единородного, Творца народженного, прежде всеми веками, Бога от Бога, Святого от Святого, Бога соправдного, Бога соправдного. Праз якого все сталося, і он тіло наш медведь, і тіло нашого збавлення, зійшов з неба, і втілився от Духа Святого, і Діви Марії, і стався чоловіком, укрижований так само за нас, при моцній Пілаті, був замучений і похований, и на третий день воскрес подле Писания, и взошел на небо, сядет справа Отца, и вновь придет в хвале, судить живых и померлых, Его благодатству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворца, який из Отца и Сына походит, якого разум с Отцом и Сыном лежит поклонение и хвала, який промовлял през пророков, веру в один святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов, изрекаю воскрешение померлых и життя вічного в будучім світі. Син Божий Єсус Христос перемог зло, коли доброохотно прийняв терпіння на крижі. Ми так само користаємося пленом Христової перемоги і ласками Його воскресення. През Його заступництво взнесем супольные молитвы до нашего Отца у небе. Молимся за всю супольность Касцёла, каб яна няспынна ўзрастала ў адзінстве веры і любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за хрысціянаў, каб яны былі мужнымі вызнаўцамі веры. Цябе просім. Молимся за вязняў, каб, атрымаўшы свабоду, яны маглі распачаць годнае жыццё і мець належную падтрымку з боку грамадства. Цябе просім. Молимся за тых, хто вымушаны працаваць у нядзелю, каб яны выконвалі сваю працу ў духу пакорнага служэння грамадству. Цябе просім. Молимся за тых, хто терпіць за граху, каб яны паверылі, што міласэрны Христус з любов'ю чакае іх у сакраменце пакаяння. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб наша вера ў Христа была крыніцаю еднасці ў нашых сем'ях і ў нашым асяроддзі. Цябе просім. Подякуем Богу за 400 годов існування нашей парафії Святого Казимира, 350 годов консекрации Першого Костела, 30 годов обновления деятельности парафии.
за кожнага святара, манаха і парафіяльнага святара, якія вялі душпастырскую працу, перадавалі веру наступным пакаленням і як жывыя камяні будавалі святыню пад назвай паўсюдны касцёл. Просім аб дары жыцця вечнага таксама для памерлых святароў, якія працавалі тут. Просім іх пад апекай Найсвяцейшай Панны суцяшэння. Молімся пра заступніцтва святого Казіміра і слугі Божага Фабіяна. Асабліва хачу ўспомніць сёння святароў мучанікаў Другой сусветнай вайны, якія загінулі ў гэтай парафіі, ксяндза Леўша і ксяндза Слівінскага, якія былі расстраляныя. Нехай Пан Бог адарыць іх радасцю жыцця вечна. Цябе просім. Попросім у Бога моцнага здароўя, радасці, шчодрых дароў Духа Святого заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі і апекі Міхала Арханёя, слугі Божага Фабіяна, сілы і незгасальнай энергіі на доўгія і шчаслівыя гады служэння Богу і людзям, новых планаў. Молімся, дзякуй за вспомніць мяне, я дзякую шчырая за гэтую малітву з нагоды 30-годдзя прэзбітарскага пасведчання. Цябе просім. У малітве хачу вспомніць маіх бацькоў памерлых, тату і маму, тату Станіслава, маму Анну. Нехай Бог усемагутны адарыць іх радасцю жыцця вечнага. Цябе просім. Малюся за маіх родных, блізкіх, сястру, маіх братоў, за іх сем'і. Нехай Христос Пан благословляе іх. Цябе просім. Прашу здароўя Божай ласкі, дароў Духа Святого для Станіслава Лысага. Цябе просім. Апекі Найсвяцейшай Панны Марыі, здароўя для Александра і Дзяніса з нагоды іх дня нараджэння. Цябе просім. Здароўя Божай ласкі, апекі Маці Божай і слугі Божага Фабіяна для Дзяміда Пяшкова з нагоды дня нараджэння. Цябе просім. Божага валадарства, радасці жыцця вечна для Адуарда, Канстанцыі, Антаніны Карневіч. Цябе просім. Молімся за ўсіх ахвярадаўцаў нашых, будаўніцтва нашага касцёла. Я дзякую Пану Богу за іх, я малюся за Александра. Дзякую шчырае. Малюся за ўсіх, хто стараецца дапамагчы нам. Нехай Пан Бог благословляе ўсім і нехай сцеражэ асабліва іхнюю дзейнасць, штодзённасць іхнюю, іхнія сем'і. Цябе просім. Боже, Ты так полюбіў свет, што спаслаў свайго Сына, каб Ён збавіў нас. Выслухай пакорныя малітвы Твайго народа і адарыў усіх людзей Тваімі шчодрымі ласкамі. Праз Хрыста, Пана нашага. Амин.
Молитесь, браты и сестры, ко мою вашу ахвяру, приняв Бога Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Боже наш Отче, Ты умацовываешь нас хлебом и вином, и в них даешь нам сакрамент, что нас отновляє. Ученикам мы завсёды черпали з Его силу для души и тела, през Христа Пана нашего. Amen. Паган з вами. И с Духом Твоим Угору серцихи. узносим их на Пана. Подякуєм Пагану Богу нашому. Отрадно и справедливо. За правди годного и справедливо, слушна и збагавєгенна, каб ми завсюди і всюди Тобі складали подяку. Пане святий Отче, всемогутний, вечний и Божа, през Христа Пагана нашего. И Он своим народжением с Девы Марии одарил человечество новым життям, своєю мукою знищив наші грехи. Повстанням з мертвих дав нам уділ у житті вічним, а узиходячи до Тебе, Отче, отчинив нам брами неба. Тому за анgelами и святыми мы обвещаем Твою хвалу, разом с ними ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный той, кто приходит во имя Пана. Хосанна на вышинях. За правди Божа Ти святий, криниця всілякої святості, тому у єдності з усім Костьолом, у перший день тижня, коли Ісус Христос воскрес і спаслав на апостолов Духа Святого, през Христа просим Тебе, всемогутний Боже, освяти эти дары росою Духа Твоего, кабы они сталися для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, узяв хлеб и подяку Тебе складаючи, ламав и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з гэтага усе, бо гэта ёсць тело мое, якое за вас буде видано». Подобним чином по вечері узяв келих, знов Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з його усе, бо гэта ёсць келих крові моєї, нового і вечного заповіту, якая за вас і за многих буде пролита дзеля отпущення грехов. Гэта чините на мою память». Гэта вялікая таемница веры. Обвешаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего Христа. Успоминаючи смерти з мертвых повстання Твоего Сина, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що вчинив нас годними стоять перед Тобою і служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа,
Дух Святый собрал у одно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны ва ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, прысутным сярод нас арцыбіскупам Тадеушам, мной, нягодным слугой Тваім і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзейна ўваскрашэння, і пра ўсіх, хто ў ласцы Твае дышоў з гэтага свету, і дазволі ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Молимся, да Отца Небесное, як нас навучив Єсус Христос. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокой у дни наши, допоможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и престя Збавцы нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и володаришь на веки вечные. Супокой погана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Смилуйся над нами.
Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликаные на вечеру Ягоную.
Молимся. Боже наш Отче, святая коммуния, якую мы приняли, означая єднання верных у Тебе, учениками на подтримливало одинство в Твоем костеле, праз Христа Пана нашего. Сядьте, калі ласка, некалькі аб'яў душпастырскіх. Сёння нядзеля, это абавязкова павінна быць. Душпастырскія аб'явы. У наступную суботу, 24 чэрвеня, урачыстасць святога Яна Хрысціцеля. Святая імша у нас у касцёле, як звычайна, ў 9 часоў раніцы і ў 19 гадзін вечара. У 19 гадзін вечара не будзе нядзельнай імшы з нядзелі, а будзе з урачыстасці святога Яна Хрысціцеля. Вельмі прашу таксама на гэтым тыдні, асабліва ў сераду пасля 17:00, гэта пытанне касцёла ў Новым Свержні, дапамагчы, прыйсці, прыбраць касцёл у Новым Свержні. Я звяртаюся да вас, я вас вельмі прашу, хто можа. Я буду вельмі ўдзячны, хто падыдзе, каб там зрабіць парадак і каб там, як найхутчэй аднавіць богаслужэнні нашы, аднавіць святую імшу. Пілігрымкаў Буцлаў можна записываться. Адказная пані Людмила Валіцкая. Каля кіоска записываемся, вся інфармацыя. То есть фамілія, імя, абавязкова нумар тэлефона. Я хочу шчыра падзякаваць за ваши ахвяраванні на будаўніцтва касцёла. Што мы продолжаем і ў Столбцах, і ў Новым Свержні. Шчыра дзякуй. Дзякуй тым, хто стараецца тоже ахвяравацца. Мы там ведаем, што ў нашым дэканаце касцёл у Налібоках мяняе ксёндз дах касцёла, ксёндз Мар'ян, поэтому я дзякую, што вы стараетесь таксама па меры магчымасці дапамагчы. Як ужо было сказана, што на працягу гэтага месяца мы собираем ахвяраванні на гэты касцёл праз цэлы месяц і потом перадамо ксяндзу Мар'яну. Таксама я хочу шчыра падзякаваць вам за ту ініцыятыву, што мы собираем на працэсійны крыж. Я говорю вам, такое непатрэбнае срэбра валяецца дома, ланцужкі парваныя ці яшчэ што-небудзь. Калі ласка, мы з гэтага зробім такую прыгожую бляху, затым зробім працэсійны крыж. Мы ведаем, што працэсійны крыж з'яўляецца галоўным крыжам касцёла заўсёды. Поэтому у меня есть досведчэнне, як гэта рабіць, поэтому мы зробім вельмі прыгожы, каб застаўся такая памятка. І хто, калі што там мае такого непатрэбнае, калі ласка, не ведае, куды дзеці выкінуць, шкада, то сардэчна запрашаем паўдзельнічаць у такім мерапрыемстве. У кіоску ёсць новы нумар часопіса «Аве Марія», вельмі цікавы. Я там нават пра сябе нешта цікавае даведаўся. Дзякуй парафіянам за віншаванні, якія там змясцілі, і няхай пан Бог усіх благаслаўляе. Вось гэта коротка аб'явы душпастырскія, што тычыцца гэтага часу і найбліжэйшага часу. А зараз я хочу падзякаваць Богу всемагутнаму. Да, добра, хорошо, договорились. Ваша эксцэлленцыя, надастойнейшы арцыбіскуп Тадэуш, шаноўны ксёндз канонік Ігар, дарагія браты у святарскім, манаскім служэнні, шаноўныя ахвярадаўцы, дабрачынцы, дарагія вернікі, у першую чаргу хачу павіншаваць вас сённяшнім прыгожым святам з юбілеем, таму што гісторыя 400 гадоў ад моманту заснавання парафіі святога Казіміра, ад моманту будаўніцтва касцёла, гэта таксама ваша свята. І хачу пажадаць вам, каб праз усё сваё жыццё вы, вашы дзеці, унукі, любілі касцёл. Каб яны памяталі аб тым, што гэта не толькі прыгожы будынак, памятнік, які нагадвае нам пра існаванне Бога, пра яго веліч, асабліва пра любоў да нас, людзей. Але каб гэта святыня заўсёды была жывая, таму што мы ствараем гэты жывы касцёл, пра які сёння ў сваім казанні так прыгожа распавядаў арцыбіскуп Тадэуш. Амаль усё наше жыццё звязана са святыняй. Нараджаемся, каб стаць дзецьмі Божымі, прыносяць бацькі нас у касцёл, каб атрымаць хрост. Падрастаем,
патрабуем ачышчэння, умацавання. Першы сакрамент споведзі, сакрамент Эўхарыстыі. Дарастаем, засноўваецца сям'я. У святыні атрымліваем благаслаўленне ад Бога праз сакрамент сужанства. Калі хварэем, са святыні ідзе Божы пасланнік да нашага дому, каб падмацаваць нас Божым сакраментам намашчэння хворых. І калі адыходзіць чалавек з гэтага свету, яго цела таксама прыносяць у святыню, каб касцёл яшчэ раз памаліўся над гэтымі парэшткамі і прасіў у Бога ласкі нябеснага валадарства. Таму шануйце касцёл, любіце касцёл, жывіце касцёлам, але таксама жывіце і ў касцёле, асабліва кожную нядзелю і кожнае свята. І тады радасць ад гэтай святыні у вашых сэрцах і душах будзе вялікая. Таму са святам вас з юбілеем. І, конечно, мне хочацца павіншаваць ксяндза Ігара. Мы сапраўды з ім знаёмы вельмі даўно. У 1990 годзе я яшчэ пераходзіў у 11 клас, быў у Польшы, у Чэрвінску над Віслам 2 месяцы. Я навучаўся польскай мове, каб праз год распачаць семінарыю. А ксёндз Ігар, малады клерык, худзенькі, як казаў мітрапаліт Тадэуш, худзенькі, прыехаў, каб абнавіць свае манаскія абяцанні. І вось я памятаю, як пасля абнаўлення мы ўжо разам вярталіся з Польшы ў Беларусь. І гэта не быў бы ксёндз Ігар, які б не вёз цэлыя чамаданы розных абразікаў, ружанцаў, шкаплераў, ну і самае галоўнае, вось такую вялікую фігуру Маці Божай. Таму я памятаю добра вось гэты момант, памятаю таксама і момант, як яго адразу затрымалі памежнікі, пачалі правяраць. Гэта былі 90-е гады, яшчэ ўсё ж толькі распачыналася, але вось я памятаю, што ксяндзу Ігару вельмі хацелася прывесці людзям вось таго, чаго ў тыя часы не хапала. Ружанца, іконкі. Пасля мы з ксяндзом Ігарам таксама доўгі час прабывалі разам у Рыме. Ён рабіў ліцэнцыят, кандыдацкую з тэалогіі дагматычнай. Я, будучы клерікам, навучаўся. І хачу вам сказаць, што ксёндз Ігар заўсёды быў вельмі шчодры для нас, клерікаў. Не толькі падтрымаў, не толькі наставіў, але таксама умеў яшчэ і падзяліцца. Клерікі не такія багатыя, а ксёндз Ігар заўсёды шчодра таксама падтрымліваў. І, канешне, далейшыя нашыя гады святарскага служэння. Ксёндз Ігар таленавіты чалавек. У яго шмат талентаў, шмат дароў, за якія мы сёння добраму Богу дзякуем. І як уваходзілі ў касцёл, я ўбачыў вось гэтыя фотаздымкі. Ведаеце, яны таксама мне вельмі блізкія, таму што я быў на прыміцыйнай святой імшы і ў Ішкалдзі, і ў Нясвіжы. Памятаю таксама ксяндза Нацана, які прамаўляў першае прыміцыйнае казанне. Таму, як быццам мы ўсе апынуліся 30 гадоў таму назад у гэты прыгожы дзень святарскага пасвячэння і першай прыміцыйнай святой імшы. Таму, ксёндз Ігар, падзяка табе вялікая за тваё служэнне, за ўсе тыя даброты, якія мы атрымалі ў нашай кангрэгацыі, цяпер атрымліваем у нашай мінска-магілёўскай архідыецэзіі. І няхай сапраўды добры і ласкавы Бог не толькі гэтыя дары захавае, але і памнажае. Таму што ты вельмі дынамічны чалавек, які не спыняешся на тым, чаго дасягнуў. Я ведаю, што табе хочацца таксама яшчэ больш. І я ведаю, што ты не еш хлеб дарма, таму што, як казаў святы апостол Павел, хто не працуе, няхай не есць, а ты вельмі рупліва працуеш, і таму няхай Бог адорыць цябе і патрэбным здароўем, і ўсімі дарамі, якія неабходныя табе для твайго далейшага святарскага служэння. У добры шлях, і маю надзею, што мы дачакаемся і да залатога юбілею святарства, а што будзе далей, сам пан Бог ведае. Шматлікі клас, Ойча, і падзяка за ўсё.
экселленции, дорогие браты ў святарстве, сёстры законныя, дарагія госці, браты і сёстры, моладзь, дзеткі, шчыра ўсіх таксама вітаю. Дадам да таго, што сказаў ужо экселленцыя, таму што шмат чаго з таго, што хацелася, сказаў, таму дзякуючы, што сэканомім троху часу. З гэтай трыццаткі, якая вісіць справа, 28 гадоў ведаю ксяндза Ігара. Вось 28 гадоў, так сядзеў і лічыў, тут сёння матэматычных шмат лічбаў, тут такая матэматычная ў нас сустрэча, тут 400, там экселленцыя шмат датаў прыпамінаў таксама. З гэтых 30-28 гадоў ведаю ксяндза Ігара, і з усіх характарыстыкаў думаю, што вызначыць. Што вызначыць, таму што ў тыя часы шмат чаго добрага было, выпрабаванняў было таксама, слёзаў было, радасцю, усмешак былі розныя. Розныя, скажем, мы як хлопцы, як міністранты, як тыя, можа, старэйшыя міністранты пасля так перажывалі і бачылі тое, што перажывае ксёндз Ігар, і дзесьці так, можа, так цішком назіралі за гэтым усім. Сёння такое моднае ў эканомікі, увогуле ў грамадстве такое слово діверсіфікацыя, так, крыніцаў, адносінаў і гэтак далей. Так, вось такая, назовем простым, можа, словам, такая разнастайнасць, разнабаковасць. Это адна з рысаў, якая датычыцца, прабачу, яшчэ распачнё ад Троіцы, Бога нашага. Ён вельмі разнабаковы і разнастайны. Бог не мае адной дарогі толькі, так, ён мае розныя дарогі, розныя спосабы, розныя мовы і розныя стылі, як ён шукае чалавека. Распазнаць гэтыя крыніцы, так, і дзе знайсці штосьці добрае, што можа быць карысным для касцёла, для чалавека і гэтак далей, гэта вось менавіта тая здольнасць, якая ёсць у ксяндза Ігара. Так, ён ведае, дзе знайсці. Ведае, дзе штосьці ляжыць і дзе гэта пасля выкарыстаць, так, каб гэта не ляжала надарма. Это ягоная адна з шматлікіх характарыстыкаў. Таму, ойча, дзякуй табе за гэта, што ты умееш шукаць там, дзе Бог пакладзе ласкі, так і іх знаходзіш, каб пасля выкарыстаць. Гэта вельмі важна. Не буду казаць, што гэта звязана з некаторыя кажуць, могуць сказаць, што гэта такія жыдоўскія якісьці здольнасці, так. Яны Божыя, это Божыя здольнасці, так, шукаць, знаходзіць і рабіць з гэтага штосьці добрае. Гэта вельмі важна. І хацелася б яшчэ зычэнне скласці да гэтай характарыстыкі. Умець разам з Богам, п'ючы каву альбо гарбату, цаніць тое, што было зроблена, цешыцца, і каб гэта сапраўды напаўняла сэрца і была такая шчасце, святарскае, мужское, людское шчасце ад таго, што зроблена, дзякуючы тым дарам і тым ласкам, якія Бог у сваім жыцці ўжо паслаў, а напэўна яшчэ пашле. Са святам. Ваша Экселленцыя, шаноўны арцыбіскуп Тадэуш, ад імя вернікаў Стаўбцоўскай парафіі, Стаўпецкай парафіі святога Казіміра шчыра вітаем вас у нашай святыні. Вельмі рады і цешымся, што падчас такіх вялікіх урачыстасцяў вы сёння з намі. Божае Слова і казанні з вашых вуснаў заўсёды гучаць неяк па-асобаму і кранаюць душу многіх вернікаў. Мы вас паважаем і любім і заўсёды падтрымліваем вас сваёй малітвай. Мы разумеем, вам няпроста, таму жадаем многа сіл і просім Пана Бога, каб шмат гадоў яшчэ вам падарыў. На кожнай сцежцы анёл будзе вас берагчы ад бед і зла, а Маці Божая хай атуляе і моліцца за вас. Вялікі дзякуй Пану Богу, што вы ёсць і сёння з намі.
Уважаемый бискуп Александр, хотелось бы сказать вам огромное спасибо за то, что вы в этот наш многоюбилейный день смогли посетить нас и разделить с нами эту святую имшу. Хотелось бы сказать вам огромное спасибо за ваш труд, ведь святарский труд – это Божий инструмент для того, чтобы открыть людям глаза на правильную жизнь, рассмотреть те Божьи знаки, которые ведут нас к жизни вечной. Это труд, который позволяет очистить людям через него душу, быть искренним, любить ближнего и жить по Божьим законам. Ведь вы являетесь, благодаря своему труду, нашим проводником в этой нашей тяжелой жизни, полной всяких искушений, пройти по Божьим знакам той дорогой к вечной жизни, попасть к Богу и принять Его, принять всей душой. Спасибо вам за то, что вы есть. Пусть Бог дает вам долгие-долгие годы жизни, этой правильной жизни, этого труда, который очень ценен для нас, очень важен для нас. Всего вам самого наилучшего. Знаете, что ворота, двери нашей каплицы Столбцовской всегда для вас открыты, и мы очень рады за то, что вы нас посещаете. Спасибо вам за все. Уважаемый ксёндз Игорь, парафияне города Столбцы и парафияне вёски Новый Свержень попросили Папу Римского Франтишка о поделении вам апостольского благословения. Мне с жонкой выпал великий гонор вручить его вам. С дозволу ксёндза біскупа я зачитаю. Его святость Папа Франтишек щиро вітає и жадає множества Божих добротаў ксяндзу каноніку Ігору Лашуку з нагоды 30-годдзя святарскага пасвячэння, што просіць усімагутнага Бога адарыць сілаю вытрываць у веры, надзеі і любові, каб магчы ўзрастаць у Божай руплівасці. У якасці гарантыі шчодрай Божай ласкі яго святасць Папа Франтішак ад усяго сэрца удзяляе апостальскае благословение. Вось такая высокая узнагарода. Ну и по звычаю до высокой узнагароды додаецца конверт. Высокая узнагарода, апостольское благословение от Папы Франтишка, а конверт от верников парафии города Столбцы. Віншуем. Шановны ксёндз Ігор, сёння прыгадваецца першая сустрэча з вами. Калі прадстаўляючыся, вы пра сябе сказалі: «Я, як Карлсон, мужчына ў самым росквіце сіл». Мы вельмі ўдзячны пану Богу, што пасля шматлікіх вандровак па Беларусі вы прызямліліся менавіта на нашай столпецкай зямлі. Што гэтых сіл у вас хапае, каб быць годным сынам сваіх бацькоў і сваёй зямлі, які на ўзор ксяндзоў-адраджэнцаў пачатку мінулага стагоддзя шчыра клапоціцца пра духоўнае адраджэнне Беларусі. Вашымі намаганнямі будуюцца касцёлы, знаходзяцца і рэстаўрыруюцца старыя абразы, вяртаецца духоўная і матэрыяльная спадчына. Вы маеце унікальны талент гуртаваць вакол сябе аднадумцаў і руплівых памочнікаў. У асобе стараннага і надзейнага вікарыя Дмітрыя, Куніцкай Наталлі, вашага намесніка па пытаннях рэлігіі, Ганны Бычынскай, нязменнага прэс-сакратара, Леакадзіі Жылінскай, фінансавага дырэктара,
Александра Бычынскага, памочніка па гаспадарчай частцы, дойліда Валерія Пяшкова, які нястомна шчыруе на будоўлі нашай святыні. Вы з'яўляецеся нястомным генератарам новага, бясконца фантаніруеце ідэямі, пазбаўляеце спакою не толькі парафіянаў, але і прадстаўнікоў улады розных узроўняў. Чаго толькі вартай была гісторыя з вяртаннем парэшткаў слугі Божага айца Фабіяна. Вы будуеце, арганізоўваеце, яднаеце, заахвочваеце, пераконваеце, натхняеце ўсіх, хто сустракаецца на вашым жыцці, на вашай жыццёвай дарозе, на добрыя справы, на хвалу Божию. За гэта мы вам бясконца удзячны. Дазвольце ад імя ўсіх парафіянаў пажадаць вам моцнага здароўя, жыццёвых сіл на здзяйсненне ўсіх задум. Няхай Пан Бог дапамагае вам у штодзённых пастырскіх клопатах. Дух Святы няхай умацоўвае вас сваімі дарамі, а Найсвяцейшая Панна Марыя заўсёды апякуецца вамі і ўсімі дарагімі для вас людзьмі. Паважаны ксёндз Ігар, хочам, каб кожны ведаў, што ваша дзейнасць на Божай ніве вельмі каштоўная і неабходная для дзяцей. Яна ўмацоўвае ў нас хрысціянскую сталасць. Таму жадаем вам заўсёды заставацца паспяховым, мэтанакіраваным, упэўненым, вясёлым, добрым, шчаслівым. Зычу здароўя, аптымізму, міру і новых дасягненняў у святарскай працы. Няхай Бог шчодра вас благаслаўляе, Маці Божая суцяшае. Святы Казімір і слуга Божий Фабіян суправаджаюць на святарскім шляху. Ад імя ўсіх дзяцей з нашай парафіі мы вас вітаем. І з радасцю гэты юбілейны медаль вам уручаем. Паважаны ксёндз Ігар, вернікі з вёскі Жайцерава таксама далучаюцца да віншаванняў. 30 гадоў назад вы былі пакліканыя да служэння Богу і людзям. Хочам вам выказаць падзяку за вашыя малітвы, за сакраманты ўдзеленыя, за цікавыя і мудрыя казанні, за адраджэнне веры ў нашых душах. Моцнага вам здароўя, сілы, бадзёрасці, аптымізму, апекі Маці Божай. І ўсяго самага найлепшага. Поважанные верники, поважанные парафияне, позвольте мне от имени старейшего поколения ветеранов, от вас усих, привитать высокая представница духовная Минско-Могилевской диецезии, в особе архиепископа Тадеуша Кондрушевича, мне подсказали епископа Яшелкина, наших пасторов нашей парафии. Сказать им великое дякуй за их нелегкую працу. Подякувати, что они нам дают хлеб Божого Слова, головне його зрозуміти треба, евхаристичний хліб. Сьогоднішня урочистость з нагоди і присутності вашої високого представництва і нашого проборща, ксенза каноніка Ігоря Лашука. Я 30 років, який
сповняється його святарської дійності, святарського посвячення. Наша районная газета «Промень» довольно ярко по просьбе верников описала шлях той, який пройшов наш уважаемый пастор, наш духовный наставник. Сколько построено костелов, каплиц, а по проставцы, ну вот особая тема, что мы сегодня в пригожем костеле, которого долго ждали. Моментами, может, теряли, як сказать, надежду, что ли. Но все, сегодня мы видим вот эту пригожость. Его сила воли, его лидерские такие способности, исторический момент возвращения вот останков святого Фабияна, бывшего костела. Какая великая история. Мне не хочется занимать время, но столбцовские верники, католики и православные вот сегодня я рад и приветствовать отца Александра Марчинчика, храма праведной святой Ганны. Як это вельми важно, мы браты христиане, як это вельми важно сотрудничество. Аж коли хочется вспомнить Гавану и встречу Кирилла и нашего папу Франциска. Ой, какие темы великие и довольно трогательные. Уважаемый Игорь Лашок, наш пробовский каноник, и наш ксен Дмитрий, хочется сказать теплые слова, потому что вельми добро отзываются и в Свержені, и в городе, и в Жачереве, где б не было. Вельми добро, что к нам прибывают духовные, достойные пастыри. Бог их покликал, як и ксенза Игора, сельхоз, там института, а потом академия, а потом такой шлях. А з нагоди, чого мне сегодня захотелось занять некоторые минуты, с ксензом Игорем я познакомился на Святой Земле 15 годов тому назад. Такое у меня было ожидание, годами никому неизвестное, побыть на Святой Земле, убачить своими очами. И вот уже в самолете знакомились, говорили, кто это, 4 духовные наставники с нами были. И незабывные эти моменты, когда мы на Галилейском море Ружанец при вашем участии проговорили, когда окунулись в сукенках особых при допомоге вашего Иордания и много чего. Но я, учесть того, что был 4 крыжика, я не по размеру невеликие, а значимости мне не треба вам говорить. Збавителя нашей перемоги над смертью. Так вот, я один у Рубежейцах, один у Жачеревя, и ждал, коли закончится вот эта святыня наша, в которую уложил свою працу уважаемый Игорь. И хочу передать, как он хранился тут где-то, крыжик невеликий, он подорожничал у воздушном пространстве. Был у гроба пана Иисуса, где запаливали букеты святей, Волтара Святой Марии Магдалины и так далее. Нехай будет для всех. Дякую вам за все. Дякую вам за
Ваша Экселленция, уважаемый ксенц Игорь, уважаемые священнослужители, уважаемые прихожане и гости. Я искренне приветствую всех вас в этом костеле и хочу поздравить с такими знаменательными датами в жизни и парафии, и костела. Я, как земляк ксенза Игоря, мы родились в одном селе, хочу искренне поздравить его с юбилеем. Я должен сказать, что в нашем селе гордятся ксензом Игорем, и он желанный гость всегда в нашем селе. Ксенз Игорь посвятил свою жизнь служению Богу и людям. Он прививает людям христианскую любовь и сострадание. Я впервые сегодня в этом костеле, он произвел на меня такое впечатление, и я без преувеличения скажу, что ксенз Игорь совершил подвиг. И я думаю, не преувеличиваю. И хочу сказать, что он совершил не один подвиг, а несколько, как минимум. Такой же красавец-костел он построил в Минску, в Серебрянце. И до будовли этого костела, до строительства этого костела в Серебрянке прошло 100 лет от строительства последнего костела. То есть 100 лет не было строительства костела. И вот после 100 лет ксенз Игорь построил костел в Серебрянке. Это историческая такая дата, историческая дата. Ксенз Игорь, я хочу пожелать вам новых сил, новой энергии на хорошие, добрые ваши дела, чтобы ваша плодотворная деятельность продолжалась и дальше. Ну, а от наших земляков мы вручаем вам вот такой коллаж, где ксенз Игорь запечатлен на службе в различных костелах, где он служил. Наприкінці сьогоднішнього набаженства, так урочистого, можна трохи присісти, я ще довго говорити не буду, бо потім скажеться, коли ми з Яшевським біскупом целебруємо святу імшу, то саме довга частка імши – це поміж комунією і благословенням. Думаю, що трохи коротей буде. Наприкінці цієї святої імши так хотілося б подякувати найперш Пану Богу, бо ми в його руках. Він керує світом, він володар світу, і він усе чинить так, як повинно бути. І тому сьогодні ми з його волі зібралися. Але Бог не має ні рук, ні ног, Бог діє через людей. Тому ще раз дякую ксензу Ігорю не тільки за запрошення, але найперш дякую за ту працю, яку він учинив і далі чинить. І дякую ксензу біскупу Олександру, святарам, з якими разом ми концелебрували цю святу імшу. Дякую усім хору, так само, цій схолі. Так сьогодні мало хто співає в костьолах, так пригожо співали. Велике, щире дякую. Я думаю, що добрі аплодисменти вони заслуговують. Нехай ваші голоси будуть чутні не тільки тут, у стовпцях, не тільки на землі тут, але так само з'єднаються разом з голосами ангельських хорів і ангелів і архангелів. І для вас, дорогі брати і сестри. Я, коли прийшов на початку святої мши, бачив, скільки тут людей, вже вспоминав об этом. Скільки людей, так думаю, це так, як у совєтські часи, коли не було костьолів, коли всі йшли. І не тільки, що ви прийшли, так сказати, поглядіти, як тут там один біскуп, два біскупи, на Ігоря ще раз поглядіти, як він виглядає в свої там уже не ведаю, кілька годов, 8 чи 30 годов святарства. Але увесь час були люди до сповіді. Вони прийшли сюди очиститися, це радує все. Радує те, що так само є діти. І сьогодні ми дякуємо Богу. Ігор дякує Богу за святарство. Ми так само разом з ним дякуємо Богу. Дякуємо за ті дари, які він отримав. І тут той, хто промовляв, жінка одна назвала його адрадженцем. Хто написав перший короткий катехизис на білоруській мові? Ён.
Мало хто ведае аб гэтым. У 1990 годзе ён прыносіць да мяне такі катэхізіс невялікі, малы катэхізіс на беларускай мове. Просіць апрабату паставіць, бо не можна карыстацца, калі біскуп не зацвердзіць. Адраджэнства распачынаецца ад веры і ад мовы. І ён гэта ўчыніў. Гэта гістарычны факт. Калі распачыналася адраджэнне касцёла ў 90-м годзе, мы тады выдалі 90 000 гэтага катэхізіса. І ён пайшоў. Вы, вашыя бацькі, карысталіся. Можа, яшчэ хтось іншы, кажа, так, сёння значна больш катэхізму, можа, такіх мудрых і гэтак далей. А там вельмі проста, хто такі Бог, сколькі богоў ёсць, бо некаторыя кажуць, што 3, ну 1, але ў 3 асобах, сколькі сакраментаў, Ойча наш, іншыя малітвы. Яны патрэбныя. І гэта дзякую табе, ксёндз Ігар, бо тады ты даў такі штуршчок вельмі вялікі для нацыянальнага адраджэння, але ў гэтым нацыянальным, разам з гэтым нацыянальным адраджэннем і адраджэння веры. І сёння, далучаючыся да ўсіх гэтых зычэнняў, хачу пажадаць табе, дарма атрымаў гэты дар святарства, дарма аддавай яго іншым, дарма служы людзям, якія прыходзяць да цябе, якія хочуць, дзякуючы твайму служэнню, напіцца чыстай вады з гэтага галілейскага мора, а не з мёртвага, якое прапануе нам сучасны свет. І няхай табе ў гэтым благаславіць Бог на многае і святае лета. Дзякую. Таксама хочу, дзякуючы ўсім, падзякаваць прадстаўніку праваслаўнай царквы, святару Александру, айцу Александру. Трэба памятаць аб тым, што, нягледзячы на тое, што мы маем розныя календары, розныя традыцыі, мы праслаўляем таго ж самага Бога ў Тройцы адзінай, таго ж самага Езуса Хрыста, які той самай крывёю сваёй з дрэва крыжа на Галгоце збавіў усё чалавецтва і павінны разам сёння супрацьстаяць выклікам нашага часу, якія вельмі небяспечныя. І няхай добры Бог благаславіць вам, айцец Александр, вашай пастве і ўсёй праваслаўнай царкве. Дзякую. Дякую Богу за ўсё, дякую вам, экселленції, дякую святарам, што былі ўсім. І такое маленькае аб'яўленне напрыканцы. Я вас прашу не ўцякаць усіх, там прыгатаваны пачастунак для ўсіх парафіянаў. Там палаткі стаяць, вы бачылі, прашу не ўцякайце, там будзе і музыка вельмі прыгожая граць, і гэты самы, там будзе наша беларускія блінчыкі, блінчыкі такія прыгожыя, будзе італьянская шпагетці со всеми этими самыми. Калі ласка, застаньтеся, там ёсць усё падрыхтавана. Вельмі прашу. А зараз прыміце Божае благаслаўленне. Дзякуем Богу, што будуць блінчыкі, бо я так гаварыў падчас казання ў гэтых боцлаўскіх блінах, ну не ведаю, хто такія будуць, як у Боцлаве, але таксама будуць. Прыміце благаслаўленне, якое разам з біскупам Александром вам удзелі. Пан з вамі. Няхай імя Пана будзе благаслаўлёна. Дапамога наша ў імені Пана, які стварыў неба і зямлю. Няхай вас благаславіць Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амén. Ідзіце ў супакоі Христа.